17 шахедаў заляталі ў паветраную прастору Беларусі гэтай ноччу. Як паведаміў праект «Беларускі гаюн», 5 з іх зніклі. Яшчэ 2 маглі быць збітыя каля Мазыра. Авіяцыя вайскова-паветраных сіл Беларусі за ноч падымалася ў неба 3 разы. Вітаю, шановнае спадарства. У эфіры «Аб'ектыў» Анастасія Русецкая і сёння ў выданні. Мільёны долараў на продажы падсанкцыйных мікрасхемаў у Расею. Як беларускія кампаніі зарабляюць на вайне? Расследаванне БРЦ. Істотным ударам па схемах абыходу санкцыяў можа быць тое, каб забараніць не толькі пастаўку ў Беларусі Расею тавараў, якія спрыяюць расійскай ваенцы, але і забараніць транзіт праз іх гэтых тавараў. Палітычны пераслед ці прыхаваны крадзеж бізнесу. Што стаіць за выракам заснавальніку медычнага цэнтру «Новы зрок»? Мой приговор 12 лет – это предупреждение. Предупреждение другим бизнесменам, другим честным людям, чтобы они сидели дома, чтобы они не открывали рот. Відэачаргі ў паліклініцы як падстава для крымінальнай справы. Чаму ўлады баяцца ролікаў пра сацыяльныя праблемы? Нармальная ўлада як бы рэагавала? Яна сапраўды спрабавала бы вырашыць пытанне. З чэргамі яна бы спрабавала яшчэ штосьці зрабіць. То зараз яны разглядаюць гэта як пагрозу для іх так званай стабільнасці. Мікрасхемы для знішчальнікаў, ракетаў і беспілотнікаў на мільёны долараў. Беларускі расследавальніцкі цэнтр выявіў схемы, як беларускія кампаніі ў абыход санкцыяў прадаюць мікраэлектроніку ў Расею. У нелегальных пастаўках электронных кампанентаў для расійскага вайскова-прамысловага комплексу бяруць удзел фірмы, звязаныя з атачэннем Александра Лукашэнкі. Хто і як зарабляе на вайне, апавядзе Руслан Ігнатовіч. Больш за 125 мільёнаў долараў. На гэткую суму паставіла Беларусь мікрасхемаў у Расею з верасня 2022 года да чэрвеня 2024 года. Частка з іх на 400 тысяч долараў, заходняя вытворчасці і забароненая для продажу ў краіну-агрэсарку. Пра гандаль у абыход санкцыяў даведалася каманда беларускага расследавальніцкага цэнтру і кіберпартызанаў. Украинцы сопоставили мозги Каба с маркированными элементами в шахеде и выявили, что и этим новым смертоносным российским оружием управляют американские микросхемы. Гэтак у Расею трапіла амаль 10 тысяч мікрасхемаў. Іх выкарыстоўваюць у вытворчасці знішчальнікаў Су-35С, ударных беспілотнікаў і ракетаў, а таксама кіраваных авіябомбаў. Аснову злачыннай схемы складаюць беларускія кампаніі, звязаныя з блізкім атачэннем Александра Лукашэнкі, у тым ліку ягонымі даверанымі асобамі і былымі чыноўнікамі. Это кампанія «Алексвіт», звязаная з Віктарам Шэйманам, лагістычная кампанія «Ўсход», якая належыць меркаванай каханцы Сергея Цецерына, але яна ў любым выпадку звязана шэрагам бізнес-сувязяў таксама з Сергеем Цецерыным. Это кампанія «ОФС Экспорт», якая належыць Александру Шакуціну, які пад санкцыямі таксама гаманец Александра Лукашэнкі. І гэта экспорт-гандаль, звязаны з Александром Зайцевым, былым памочнікам Віктара Лукашэнкі. Набыць электроніку наўпрост у вытворцы беларускія кампаніі, што трапілі пад санкцыі, не могуць. У справе дапамагаюць падманныя шляхі. Расследавальнікі вылучаюць 3 асноўныя. Поставки через третьи страны, косвенный экспорт и прерванный транзит. Для абыходу санкцыяў пастаўкі арганізуюць праз складаныя ланцужкі. Прадукцыя паступае з ЗША, Нямецчыны, Тайваню і Малайзіі, а ў Беларусь прыходзіць праз еўрапейскія і азіяцкія кампаніі-пасярэднікі. Істотным ударам па схемах абыходу санкцыяў можа быць тое, каб забараніць не толькі пастаўку ў Беларусі Расею тавараў, якія спрыяюць расійскай ваенцы, але і забараніць транзіт праз іх гэтых тавараў. Беларускія дэмакратычныя сілы ведаюць праблему і даўно працуюць, каб пераадолець гэткі, цытата, істотны удар. Мы провели рабочую группу з американскімі партнёрамі, выклалі гэты тэзіс. На мінулым тыдні мы прадставілі гэтую пазіцыю зноў у Еўрапейскім саюзе ў Брусэлі, эксперты НАО, і мы будзем ставіць гэта як галоўную тэму падчас будучай сустрэчы кансультатыўнай групы Беларусь-ЕС у снежні ў Брусэлі.
У сваю чаргу беларускі расследавальніцкі цэнтр накіраваў адпаведныя запыты ў кампаніі, згаданыя ў расследаванні, а таксама ў амерыканскае бюро прамысловасці і бяспекі і Раду Еўропы. На момент записи этого видео в Украине была 1361-я по счету воздушная тревога после полномасштабного вторжения. По данным ООН, на октябрь этого года в результате полномасштабного вторжения России в Украину убито 11 973 гражданских украинцев, которые не участвовали в боях. Среди них 622 ребенка. Цалкам азнаёміцца з расследаваннем можна на YouTube-канале і сайце беларускага расследавальніцкага цэнтру. Руслан Ігнатович, Белсат. Візіт Лукашэнкі ў Пакістан суправаджаецца масавымі пратэстамі ў гэтай краіне. Сотні тысяч прыхільнікаў зняволенага былога прэм'ер-міністра Пакістану Імрана Хана патрабуюць вызваліць іхнага лідара і дамагаюцца таксама адстаўкі ўраду. Паводле тэлеканалу Аль-Джазіра, баі з паліцыяй і арміяй ідуць у ваколіцах урадавага кварталу сталіцы. Сілавікі страляюць з баявой зброі. Лукашэнка ж падчас сустрэчаў з дзейным кіраўніцтвам краіны кажа пра жаданне ператварыць мемарандумы у реальные проекты и гроши. Закрытых тем, как и с другими странами, у нас с Пакистаном нет. Мы готовы сотрудничать с вами по всем направлениям, которые вас интересуют, начиная от сельского хозяйства и заканчивая военно-промышленным комплексом. Паводле прадстаўнікоў беларускай дэлегацыі, наша краіна зацікаўленая развіваць супрацу з Пакістанам у галіне сельскай гаспадаркі, фармацэўтыкі, лёгкай прамысловасці. Акрамя таго, паспрабуюць дамовіцца пра гэтак званую лагістыку без швоў. Паводле кандыдата гістарычных навук Еўгена Красуліна маецца на ўвазе транспартавы калідор у Беларусі, які будзе праходзіць ад портаў Пакістану праз Афганістан, Сярэднюю Азію і Расею. Цікавіцца Пакістан і вытворчасцю беларускага вайскова-прамысловага комплексу. У прыватнасці радары, якія вырабляюцца ў Беларусі, вось гэты радар, які завецца «Восток-3», калі я не памыляюся, ён быў прэзентаваным зусім недавно. І Пакістан ім вельмі зацікаўлены. Гэтая зацікаўленасць у беларускім вайсковым абсталяванні Пакістан дэманструецца Пакістанам яшчэ так з году 2016-го. 12 гадоў узмоцненага рэжыму. Тэрмін супастаўны з пакараннем за забойства. Гэткі вырак завочна вынес Менскі гарадскі суд заснавальніку сеткі клінік «Новы зрок» Олегу Каўрыгіну. Сам прадпрымальнік даведаўся пра гэта ад журналістаў. Ні з ім, ні з ягоным адвакатам прадстаўнікі судовых органаў не кантактавалі. Падрабязнасці гучнай справы ў рэпартажы Кацярыны Гардзеевай. Кавригин признан виновным в уклонении от уплаты налогов, повлекшем причинение ущерба в особо крупном размере. 12 гадоў калоніі узмоцненага рэжыму і штраф 400 000 рублёў. Завочны прысуд заснавальніку сеткі клінік «Новы зрок» Олегу Каўрыгіну агучылі ў Генеральнай пракуратуры. Бізнесовец лічыць справу палітычна матываваную. Мой приговор 12 лет – это предупреждение. Предупреждение другим бизнесменам, другим честным людям. Чтобы они сидели дома, чтобы они не открывали рот, чтобы они молчали, как ягнята, которые будут резать. И я оказался вот как раз в числе тех людей, которые высказывают свою точку зрения и, в принципе, не собираюсь ее менять. Апроч ухілення ад сплаты падаткаў, Каўрыгіну інкрымінавалі спрыянне экстрэмісцкай дзейнасці, распальванне сацыяльнай варожасці і заклік да санкцыяў. Зрэшты, гэта не першы выпадак ціску на бізнесоўца. Аднак 3 папярэднія крымінальныя справы спынілі праз адсутнасць складу злачынства. Кто он? Директор Олег Кавригин. Эффективный менеджер или деспот и тиран? Іншых фігурантаў цяперашняй справы намесніка дырэктара клінікі, галоўнага бухгалтара і галоўную медсястру судзілі паводле эканамічных артыкулаў. Іхныя каментары адносна дзейнасці медычнага цэнтру прагучалі ў так званым расследаванні БТ. Деньги, которые ушли с Республики Беларусь, потом вернулись в сумках, да? Ну да. Гэткія выказванні былых калегаў Каўрыгін называе прымусовымі і мяркуе, што супраца з прапагандыстамі дапамагла затрыманым атрымаць больш мяккі вырак.
Им назначено от 3 лет 3 месяцев до 3 лет 6 месяцев лишения свободы с отсрочкой исполнения данного наказания на 3 года. Кроме того, обвиняемым назначено дополнительное наказание в виде штрафа от 600 до 1000 базовых величин в суммах от 24 до 40 тысяч рублей. Прысуды работнікам новага зроку вынесла суддзя Настасья Попко, вядомая іншымі палітычнымі справамі. Менавіта яна судзіла знаных палітычных вязняў, шматдзетную маці актывістку Вольгу Залатар, блогера Мікалая Дзядка, а таксама фігурантаў справы Буслы ляцяць. По информации весны, Попко с 2020 года агулам осудила по криминальных политичных справах не меньше за 22 человеки. Але вядома, что яна разглядала политичные административные справы еще задолго до 20-го. Мы увогуле не можем казать про то, что она может справедливо разглядать любую справу. Да? А про то, что ці може быть экономичная справа политичная, ну это зразумела, что, конечно, может быть в наших реалиях. Клінікі «Новы зрок» прыпынілі працу яшчэ летась. У студзені 2023-го супрацоўнікі ДФР наведалі 5 філіалаў сеткі. У ліпені Міністэрства аховы здароўя пазбавіла медычныя цэнтры ліцэнзіі. Тады у інтэрв'ю парталу «Зеркало» бізнесовец сказаў, што знішчаныя ўстановы могуць адысці афтальмалагічнай сетцы вока, звязанай з Ірынай Абельскай. В настоящий момент это невозможно, потому что это было уже озвучено. То есть, но это не значит, что этого не произойдет. То есть, какая разница, как будет называться компания, которую или зарегистрируют 5 дней назад, или которая работает уже по другим названиям. А уголовное дело лишь какая-то такая дымовая завеса, да, чтобы прикрыть воровство собственности. Паводле заканадаўства Олег Каўрыгін мае 10 дзён, каб абскардзіць прысуд. Аднак фактычна зрабіць гэта немагчыма. Адвакаты адмаўляюцца рэпрэзентаваць інтарэсы бізнесоўца ў беларускіх судовых установах. Кацярына Гардзеева, Белсад. Столица шахтёраў Солігорск, а другую іхнаю сталіцаю на лета мае стацца Любанскі раён, дзе завяршаюць будаваць Нежынскі горна-узбагачальны камбінат. Першапачаткова гэта быў бізнес-сябра Лукашэнкі Міхаіла Гуцырэева і ягонай кампаніі «Слаўкалій». Цяпер прадпрымальніку нават не цікава, што адбываецца на будаўнічай пляцоўцы. У інтэрв'ю Forbes ён пацвердзіў, што страціў бізнес і яшчэ не вярнуў укладзеных грошай. Юлія Цяльпук працягне. Роўна праз паўгода да беларускай калійнай сям'і мае далучыцца Нежынскі горна-узбагачальны камбінат. Стваральнік бізнесу, блізкі сябар дыктатара Міхаіл Гуцырэеў у інтэрв'ю выданню Forbes пацвердзіў, што страціў праект. Это уходит все белорусскому государству. То есть национализация, по сути. Да. Но они при этом выкупают у вас... Это вопрос переговора. Что это обсуждать? Это вопрос переговора. Да пока... Никаких денег я не получил назад, и все мои деньги как бы зависли, да, их нет. Завесіліся $500 мільярда, укладзеныя ў будаўніцтва групай у кампаніяў «Сафмар». Ну что, Михаил Сафарбекович, я беру и тебе. А ты вкладывай. На гэтых кадрах верасень 2015 года прыватны расійскі інвестар гуцырэеўскі Слаўкалій святкуе. Ад Лукашэнкі атрымаў зямлю пад бізнес, а ўзяты ў банку развіцця Кітаю крэдыт памерам $1 мільярд 400 мільёнаў быў гарантаваны ўрадам Беларусі, то бок у выпадку няўдачы вяртаць грошы Кітаю давялося б беларусам. Лукашенко супакойваў. Мы никому ничего не отдаем. Это все остается в нашем государстве, железобетонно. Як у ваду глядзеў. У 2021 годзе Гуцырэеў трапіў у санкцыйныя спісы як адзін з гаманцоў Лукашэнкі. Кантроль над акцыянерам Слаўкалію брытанскай GCM Global Energy Гуцырэеў перадаў свайму брату Саід Саламу. Але кітайскі бок усё адно заблакаваў апошні транш крэдыту – $580 мільёнаў. Прыпыненае будаўніцтва ўзнавілася толькі летась, а 3 месяцы таму высветлілася. Оно стало это предприятие государственным, так? Да. Расійскі прадпрымальнік цвердзіць, што новаму ўласніку засталося 30% работ. Пробурили 2 шахты, одну 800, одну 600 метров. Мы сделали там 3-километровые, да. Туннели мы сделали. Мы практически дошли до 80-70% решения проблемы. Мы построили комбинат сам горно-обогатительный, построили ГОК. Мы уже даже мебель закупили в административные здания.
$500 мільярда значная сума, але ці разлічыцца Лукашенко па рахунках з Гуцэрэевым, якому на бястэндарнай аснове даваў беларускую зямлю. Перамовы трываюць. Перамовы паміж бандытамі. Яны выкрэсліваюць, а хто быў першы пад санкцыямі, ці сам Гуцэрэев, а гэта азначае, што віна цалкам на ім, і ён нанёс некую шкоду беларускай дзяржаве, і ён нешта яшчэ, акрамя гэтых $500 мільярда, нешта яшчэ павінен аддаць беларускай дзяржаве. Ці першымі былі санкцыі на Беларусьбанк, які не змог фінансаваць, і праз гэта кітайскія крэдыты прыпыніліся, і праз гэта былі вымушаны мяняць уласніка. Михаил Гуцэрэев стаўся частым наведнікам Беларусі ў пачатку стагоддзя, калі ачоліў кампанію «Славнефть». Ён мадэрнізаваў мазырскі НПЗ, збудаваў гатэль «Рэнесанс», тэрмінал у аэрапорце, бізнес-цэнтр, інвеставаў у базу адпачынку ў Краснасельскім, якую лічылі патаемнай рэзідэнцыяй Лукашэнкі. Падарыў Лукашэнку бранявы лімузін за $2 мільёны. Бізнесовец Александр Кныровіч мяркуе, што грошай расійскі інвестар не верне. А прадпрыемства, якое дабудоўваем, гэта дадатковая крэдытная нагрузка для краіны. Мы зараз знаходзімся ў манапольнай залежнасці ад Китая, які мае магчымасць выкручваць нам цэны на белкалій такія, якія захоча. Мы маем манапольную залежнасць ад транзітных шляхоў у Расіі, якія таксама расійцы маюць магчымасць ставіць любыя кошты на гэты транзіт. Каб зарабляць, як у дасанкцыйны час, трэба значна больш прадаваць. Ніжынскі камбінат дадасць 2 мільёны тоннаў калійных соляў на год. Яшчэ 2 мільёны тоннаў уведзены напярэдадні Петрыкаўскі горна-узбагачальны камбінат. Па выніках 2025 года Беларусь калій хоча выйсці на вытворчасць 17 мільёнаў тоннаў хларыду калію і запэўнівае. Лагістыка ў парадку, спіс пакупнікоў не змяніўся. Юлія Цельпук, Белсат. Амаль 780 грамадзянаў Беларусі дадалі ў расійскую базу вышуку за апошнія паўгода. Агулам у ёй цяпер 3500 асобаў. Медыазона вывучыла базу і вылучыла ў ёй пэўныя катэгорыі. Сярод іх значную колькасць займаюць былыя палітвязні, журналісты, добраахвотнікі, актывісты і палітыкі. У России больше все-таки звертаюць увагу на некую процедурность, для іх гэта важнее, чым эфектыўнасць атлова тых ці іншых злачынцаў, тому вось яны так робяць. Але гэта нейкая такая троху дэкаратыўная штука. Ясна, што гэта таксама справа часу, як толькі яны зразумеюць, што гэтым інструментам карыстаюцца не толькі каб не толькі сілавікі, скажем так, а яшчэ і тыя, каго шукаюць, то хутчэй за ўсё там таксама будзе ісці тэндэнцыя да закрыцця такога кшталту базы, такога аб'ёму інфармацыі. Знайшліся ў расійскай базе вышуку і працаўнікі нашага каналу. Напрыклад, кіраўнік аддзелу інфармацыі Белсату, сувядоўца праграмы «Тыдзень Ігар Кулей», вядоўца праграмы «Навіны з будучыні» Вольга Старасціна, а таксама вайсковы аглядальнік Зміцер Міцкевіч. Таксама ў расійскай базе беларускія расследавальнікі з бюро медыа і беларускага расследавальніцкага цэнтру. Акрамя ўжо названых групаў, у базе шмат асобаў з розных сфераў – культура, сацыяльныя сеткі, дызайн, навука і гэтак далей. Між тым, у базе адсутнічае інфармацыя, паводле якога канкрэтна артыкулу крымінальнага кодексу шукаюць тую ці іншую асобу. Адзначу, адсутнасць чалавека ў гэтай базе яшчэ не азначае, што ехаць у Расію альбо ў Беларусь бяспечна. ЗСУ выбілі расейцаў з паўночна-ўсходніх ускраінаў Купянску ў Харкаўскай вобласці. Пра гэта заяўляе украінскі генеральны штаб, а пацвярджаюць таксама аналітыку праекту Deep State і таксама сведчаць пра гэта і пра расійскія Z-блогеры. Тым не менш, пагроза для гораду застаецца. Паводле дыпстэйту расійскай арміі удалося фарсаваць раку Аскол ля Купенску і заняць частку акопаў ЗСУ. Цяпер расейцы спрабуюць умацаваць на захопленай мясцовасці плацдарм. Праз баявыя дзеянні жыхары дзясяткаў сёлаў вакол Купенску застаюцца без святла, сувязі і чыстай вады. Таксама дыпстэйт сведчыць, на мінулым тыдні расейцы ўстанавілі сёлетні рэкорд. Захапілі амаль 235 квадратных кіламетраў украінскай тэрыторыі. Паводле аналітыкаў праекту гэтаму паспрыялі ў тым ліку праблемы з колькасцю асабовага складу падраздзяленняў ЗСУ. Тым не менш, хуткія тэмпы прасоўвання даюцца расейцам вялізнымі стратамі – да 1500 асобаў і да сотні адзінак тэхнікі за сотні.
Расследаванне аварыі грузавога самалёта Boeing 737 авіякампаніі Swift Air, што разбіўся напярэдадні пры заходзе на пасадку ў аэрапорт Вільні, набывае міжнародны характар. Паводле літоўскага міністэрства юстыцыі да яго далучаюцца адмыслоўцы з Нямецчыны, Іспаніі і ЗША. Следства разглядае розныя версіі авіякатастрофы, у тым ліку тэхнічныя праблемы, памылка экіпажу, вонкавае ўздзеянне ці тэрарыстычны акт. Падазрэнне тэрарызму не беспадстаўнае. Сёлета ўлетку на складах кампаніі ДГЛ рэйс, для якой і выконваў згаданы самалёт, адбылося некалькі дыверсіяў. У авіапаштовых пасылках узгаралася выбухоўка. Цяпер жа на месцы авіякатастрофы расследавальнікі шукаюць чорныя скрыні. З дапамогай беспілотнікаў праводзяць 3D-сканаванне мясцовасці. Паводле ацалелага чальца экіпажу, падчас заходу на пасадку ў самалёце не было ні агню, ні дыму. На борце былі 4 чалавекі, адзін з іх, 48-гадовы іспанскі пілот, загінуў. Астатнія атрымалі раненні рознай ступені цяжкасці. Спадарства Белсат можна не толькі глядзець, але і чытаць. У левым верхнім куце экрану QR-код. Па ім можна перайсці на тэлеграм-канал Белсату. Там вы знойдзеце самыя аператыўныя навіны. Калі для вас гэта бяспечна, падпісвайцеся. Чытайце таксама нашу інтэрнэт-старонку belsat.eu, але дбайце пра ўласную бяспеку. І да іншых тэмаў. Жыхарцы Магілёва пагражаюць крымінальную справу за нібыта дыскрэдытацыю Беларусі. Яна выклала ў сацыяльныя сеткі відэа з чаргой у паліклініцы. У эфіры СТВ прадстаўнікі сілавікоў, Міністэрстваў інфармацыі ды адукацыі гадзіну разважалі пра кібербяспеку і свабоду слова ў інтэрнэце. Чаму ўлады баяцца ролікаў, што агучваюць сацыяльныя праблемы ў краіне? Ірына Дарфійчук. Відэа чаргі ў рэгістратуру паліклінікі жыхарка Магілёва выклала ў сацыяльную сетку TikTok. Жанчына заявіла, што гэта 5-я раніцы. Ролікам абурылася адміністрацыя установы і заявіла, што чэргаў нібыта няма, а паводле камераў відэаназірання наведніца прыйшла ў рэгістратуру на 2 гадзіны пазней, чымся показала ў відэа. В связи с тем, что данное видео совершенно лживые, не содержит правдивых каких-то фактов, мы обратились в правоохранительные органы для того, чтобы они дали правовую оценку ее действиям, поскольку, по сути, мы считаем, что это клевета на все организации здравоохранения, не только на нашу поликлинику. Цяпер аўтарцы роліку пагражаюць крымінальную справу за нібыта дыскрэдытацыю Беларусі. Відэа, маўляў, можна расцаніць як распаўсюд заведама хлуслівых звестак пра палітычнае, эканамічнае, сацыяльнае, ваеннае або міжнароднае становішча Беларусі. Гэта у яго панічная атака. Ён баіцца блогераў. Ён бачыць у беларусу, які там напісаў нейкі маленечкі тэкст, выклаў суцсетку ці фотачку, што думае, можа з гэтага пачнецца некі вялікі блогер беларускі, новы Ціхановскі. Яны ўсяго гэтага баяцца. Відэа з Магілёва далёка не адзінае. Чэргі ў паліклініках у сацыяльных сетках паказваюць рэгулярна, а іх распаўсюд надае розгалас праблемам. Датычыць гэта не толькі нястачы дактароў, а, да прыкладу, стану дарог ці цяжкасцяў жыллёва-камунальнай гаспадаркі. Нармальная ўлада як бы рэагавала? Яна сапраўды спрабавала бы вырашыць пытанне. З чэргамі яна бы спрабавала яшчэ штосьці зрабіць. То зараз яны разглядаюць гэта як пагрозу для іх так званай стабільнасці. Дарэчы, у добрым сэнсе гэта сведчыць пра тое, наколькі моцная у косках стабільнасць, што нават проста відэа ў тыктокі непалітычнае можа выклікаць такую рэакцыю. Губазік, вядомы брутальнымі затрыманнямі за лайкі і рэпосты, заявіў, што лепш наагул не здымаць відэа, якія ў сваіх мэтах можа выкарыстаць экстрэмісцкі рэсурс. А прадстаўнікі ўнутраных органаў раяць, перш як перапошчваць нейкую інфармацыю ў інтэрнэце, убедитесь в ее достоверности. Сверьте информацию с официальными источниками. Паводле прадстаўніка Генеральнай пракуратуры Валерыя Шуляка, летась 3/4 злачынстваў так званай экстрэмісцкай скіраванасці ў Беларусі здзяйсняліся менавіта ў інтэрнэце. Сёння ў спісе экстрэмісцкіх рэсурсаў больш за 6,5 пазіцыяў. Сярод іх не толькі насамрэч экстрэмісцкія матэрыялы, але ўсе незалежныя медыі, шэраг тэлеграм-каналаў і нават закрытыя дваровыя чаты. Буквально 2 недели назад в Республике Беларусь по всем регионам была вскрыта, собственно, сеть подобных чатов, пытавшихся объединиться в организацию
эта попытка не увенчалась успехом. Люди привлечены к уголовной ответственности. Дваровыя чаты найчасцей ствараюцца акурат дзеля таго, каб развязаць сацыяльныя пытанні асобнага дому ці раёну. Большасць людзей, яны не палітызаваныя. Яны здымаюць гэтыя чэргі, яны штосьці робяць не таму, што яны хочуць раскачаць краіну, як кажуць прапагандысты. Яны гэта робяць таму, што нармальнае пачуццё справядлівасці і запыт да дзяржавы. Вось ёсць праблему, прабачце, трэба яе вырашыць. Дзяржава ж замест развязання праблемаў карае тых, хто пра іх гаворыць. Пры гэтым улады спрабуюць заспакоіць людзей. Не любая информация, которая размещается на ресурсе, который признан экстремистским, все-таки являются экстремистскими материалами. Она должна вызывать, прежде всего, разжигать вражду, рознь. У жорны трапляюць і лаяльныя да ўладаў. Гэтак напярэдадні ў суде Кармянскага раёну разгледзелі ўжо другую адміністратыўную справу знанага мясцовага праўладнага блогера Александра Петрачкова. Яго вінавацяць у нібыта распаўсюдзе экстрэмізму. Ірына Дарафейчук, Белсат. Амаль 60 тысяч новых выпадкаў раку штогод. Гэта як горад памерам са Слуцк. Гэтак выглядае статыстыка ў сённяшняй Беларусі. Ці можна засцерагчыся ад гэтай хваробы і што рабіць, калі паставілі дыягназ? Працяг у нашым матэрыяле. У Беларусі штогод выяўляюць амаль 60 тысяч новых выпадкаў онкалагічных захворванняў. Гэткія звесткі падае дырэктар РНПЦ онкологии и медычной радиологии Сергей Поляков. Это соответствует, в принципе, общим мировым тенденциям. То есть, если посмотреть на онкологическую заболеваемость соседних стран, она тоже растет. Это объясняется многими факторами. Можно тут и говорить и про Чернобыльскую катастрофу, и про ухудшение экологических каких-то моментов. Можно говорить про то, что люди стали больше жить, соответственно, увеличивается продолжительность жизни и увеличивается, соответственно, риск онкологических заболеваний. Згодна з Міністэрствам аховы здароўя, самыя распаўсюджаныя віды онкалагічных захворванняў у Беларусі гэта рак падкарэннай залозы ў мужчынаў, а таксама рак малочнай залозы ў жанчын. Галоўнае, кажуць дактары, выявіць хваробу на ранніх стадыях. Да, у нас система онкологической помощи работает. У нас есть скрининги, скрининг рака шейки матки, скрининг рака предстательной железы. Там проводились тесты кала, скрытую кровь. Это все неплохо, но по факту у нас выживаемость людей в сельской местности от онкологических заболеваний ниже, чем в городе. Вот это плохо. Вядоўца тэлеканалу «Белсат» Кацярына Ваданосава хварэла на рак малочнай залозы. У 2022 годзе ёй дыягнаставалі наяўнасць пухліны ў Польшчы. У гэтай жа краіне Кацярына прайшла праз аперацыю і хіміятэрапію. Рак вылечваецца. Не ўсе віды, не заўсёды, не на ўсіх стадыях. Але ў мяне была, напрыклад, 3-я стадыя. І я магу пахваліцца тым, што пасля 2 аперацый і некалькіх гадоў лячэння я ўсё яшчэ жыву. Яна заклікае ні ў якім разе не ўпадаць у роспач і працягваць змагацца. Я была ў роспачы, але я не магла дазволіць сабе плакаць, скласці лапкі і сказаць: «Що, прыехалі, таму што ў мяне дзеці, таму што я ў чужой краіне, таму што я мушу быць адказнай не толькі за сябе, але і за тых людзей, якія мяне атачаюць». І гэта мяне выцягнула. Ці можна ўвогуле засцерагчыся ад раку або, прынамсі, зменшыць рызыку ўзнікнення гэтай хваробы? Усім, хто мае нейкія фактары рызыкі, не трэба смуткаваць або панікаваць. Трэба проста рэгулярна праходзіць агляды спецыялістаў і скрынінгавыя аналізы. Для мужчынаў ПСА і кансультацыя ўролага, для жанчын УГД малочных залозаў або мамаграфія, плюс мазок шыйкі маткі. У дадатак анколаг звяртае ўвагу на неабходнасць весці здаровы лад жыцця. Сёння наяўнасць онкалагічнай хваробы не вырак, а своечасовае выяўленне гарантуе высокую імавернасць яе паспяховага лекавання. Ян Федарович, Белсат. У іспанскай Тарасоне распачаўся карнавал Сіпатэгата. Галоўны герой дзеі Арлікін, які мусіць прайсці праз натоўпы людзей у толькі яму вядомае месца. Удзельнікі фестывалю мусяць закідваць Арлікіна памідорамі. Такім чынам шлях Арлікіна ператвараецца ў сапраўдны памідорны бой. Без каментара.
Улады прайграюць інфармацыйную бітву. Гэтак Мікалай Маслоўскі пракаментаваў пошукі Генеральнай пракуратуры экстрэмізму ў відэароліках, якія здымаюць і пасля выкладваюць у сеціва беларусы. Цалкам размову з блогерам глядзіце праз імгненне ў праграме «Белсат-Зум», якую правядзе Віталь Бабін. У аб'ектыве гэта ўся інфармацыя, якую падрыхтавала наша рэдакцыя. У студыі для вас працавала Анастасія Русецкая. До сустрэчы.